Сучасная вёска з камфортнымі ўмовамі жыцця – прыярытэт дзяржаўнай палітыкі Беларусі. Гэта падкрэсліў старшыня Палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Беларусі Владзімир Андрейченко падчас цырымоніі пуску газа ў аграгарадку Порплішча Докшыцкага района. Гэты населены пункт стаў 113-м у Віцебскай вобласці, куды прыйшло блакітнае паліва. У рэгіёне спіс газіфікаваных аграгарадкоў перайшоў за палову ад плана дзяржпраграмы «Утульнае жыллё і спрыяльнае асяроддзе». Тэму працягне Віктор Праліч. Размова про тое, што ў Порплішчы прыйдзе газ, на ўзроўні чутак хадзілі яшчэ некалькі год таму. Аграгарадок немалы, тут налічваецца больш за 700 жыхароў. Ёсць тут уся неабходная інфраструктура: амбулаторыя, школа, дзіцячы сад, магазины, вытворчасць. Адзінае, аб чым марылі месцічы – блакітнае паліва. Газавікі словы стрымалі. Ад праекта на паперы да чаканага моманту прайшлі кароткія 2 месяцы. Працягласць газаправода складае амаль 5,5 кіламетраў. Кошт пытання першапачаткова быў 385 тысяч рублёў. Спецыялістам удалося зэканоміць сродкі, што на якасці проекта не адбілася. Обеспечение достойной, комфортной жизни для региона, и особенно, что касается сельской местности, это является одним из приоритетных вопросов государственной политики Республики Беларусь. Вы знаете, что этому вопросу огромное внимание уделяет президент Республики Беларусь, правительство, парламент, местные органы власти. И важно то, что вот ту работу, которую мы начали раньше по созданию агрогородков, она имеет и сегодня такое логическое продолжение. Газификация жылля ў сельскіх населеных пунктах праводзіцца пры істотнай падтрымцы дзяржавы. За 100% расходу большую частку, а гэта 70%, бярэ на сябе краіна. Спажыўцу газа необходимо платить только остатние 30%. Наконец-то, после всех населенных пунктов, очередь дошла на нас. Поэтому, конечно, очень счастливы, я говорю, все жители, ну, особенно пенсионеры, которым тяжело с заготовкой дров. У нас, вы знаете, вот на нашей территории сельсовета то нету, допустим, ни лесничества, у нас проблемы с заготовкой топлива. Ну и, конечно же, молодые. Молодежь хочет жить в нормальных, хороших человеческих, комфортных условиях. Урачыстасці, прысвечаныя такой знакавай падзеі для Порплішча, перанесліся ў мясцовы дом культуры. Тут узнагародзілі тых, хто працаваў над правядзеннем газаправоду ў населены пункт. Спецыялісты адзначаны граматамі і падзякамі ад Нацыянальнага сходу Беларусі, абласной улады и кіраўніцтва облгаза. Сегодня в Витебской области газифицированы все города, все поселки городского типа. И половина, даже меньшая половина агрогородков. Ставка делается прежде всего на те населенные пункты, где мы видим перспективу развития. Агрогородок Порплища – это как раз тот поселок, тот населенный пункт, где мы рассчитываем, что в ближайшее время будут оставаться и дети, и молодежь, и поселок будет развиваться, и развиваться будет производство. Это очень важно. Газификация вёсак сёння ў прыярытэце дзяржавы. У перспектыве блакітнае паліва на падыходзе ў шэраг сельскіх населеных пунктаў Чашніцкага района. У цэлым жа ў бліжэйшы час пры наяўнасці фінансавання облгаз падасць блакітнае паліва прыкладна на 5 аб'ектаў Віцебскай вобласці. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны, Докшыцкі район.